Віташечки, Ірина і усі, хто долучився. Що означає будзе, пад што спаць. Зараз будуць чытанні. Ось, я тут крышачку праапдэйціў фон, але, на жаль, тут бачым курсор. Мышкі я не ведаю, як яго прыбраць. Сёння будзе крыху менш чытання, напэўна, з паўгадзінкі. Так. І так. Наступны... які наступны? У апошні раз мы скончылі на чым? На тым, як Аліна распавядала, як яна атрымлівала грошыкі. І пра сваю каманду. Пагналі. Сёння будзе працяг. Матэрыялу для роліка было наздымана недастаткова. Студыйныя камп'ютары па невядомых прычынах тройчы ламаліся. Мікіта некалькі тыдняў знаходзіўся ў творчым крызісе і ніяк не мог скончыць працу. Гэты кліп яму даставаўся вялікімі нервамі. Калі б Мікіта не ведаў Аліну з глыбокага немаўлячага дзяцінства, ён і звязвацца б не стаў з гэтай вар'яткай. Кожны праект пачынаўся са скандалу, таму што Аліна лічыла, што ў спрэчцы наражаецца ісціна і спрачалася да хрыпаты над кожнай драбязой. Спрэчка была прынцыповай часткай яе жыцця. Калі з Алінай ніхто не спрачаўся, яна пачынала ўзрушана віскатаць. У вас што, няма ўласнага меркавання? Раскрытыкуйце мяне, а то я буду кідацца ў вас кілішкамі. Спачатку сцены цэнтра былі ў шурпацінах і падцёках ад розных напояў, ад тэкілы да валакардзіну. Калі ж за адзін дзень былі разбіты 5 калекцыйных фужэраў і парцалянавы сабачка, падораны кітайскім паслом, каманда вырашыла ў абход Аліны параіцца з дызайнерам па інтэр'еры. Пасля невялікай нарады і касметычнага рамонту усе шпалеры і мэблі ў цэнтры сталі ўстойлівымі да пашкоджанняў, а посуд і сувеніры неразбівальнымі. Асаблівай трапнасцю Аліна не вызначалася, і кілішкі працягвалі лётаць, не наносячы значныя шкоды. Фон цудоўны. Мне таксама спадабалася. Я проста кайфую ад гэтага жывога эфіру. Это проста нейкі цуд. Хвала Аллаху за YouTube. Працягваем. Над вобразам кліпа Аліна з Мікітам ваявалі вельмі доўга. Мікіту хацелася зрабіць відэа ў стылі фэнтэзі з пачварамі і драконамі. Аліна схілялася да звычайнай бытавой гісторыі з цяжкім восеньскім развітаннем на пероне. «Ну не разумею я тваіх эльфійскіх прынцэсах, хоць забі мяне, Мікіта!» — паўтарала Аліна, пакуль Мікіта дапіваў чарговы кубак зелёнага чаю і падрыгваў нагою. Заметьце, чаю, а не гарбаты. «Ты бачыў нашых музыкаў? Якія ім прынцэсы?» «Нашыя музыкі вельмі падобныя да гоблінаў». У першы раз за 3 гадзіны адкрыў рот Мікіта і прыгнуўся, каб у яго не патрапіла асадка. «Нехта тэрмінова пойдзе збіраць чамаданы. Эх, калі я ўжо сабе куплю чамадан з кракадзілавай скуры!» — уздыхнула Аліна, і раптам яе твар прасвятлеў. «Чамаданы! Эўрыка! Мікіта, які ты малайчына, як ты умееш генерыраваць ідэі? Гэта будзе кліп з чамаданамі. Усё проста і зразумела, абмеркаванню не падлягае. Ідзі перапісвай сцэнарый, трэба тэрмінова ўсё перазняць». Мікіта ўздыхнуў і пайшоў рабіць новы сцэнарый, плануючы задзейнічаць у кліпе пра вакзал хаця б адзінарога, калі ўжо драконаў і прынцэс ніяк нельга. Пасля яшчэ аднаго разбітага сэрвіза кампраміс усё-такі быў знойдзены. Чароўныя чамаданы-парталы. Адзін — уваход у свет казачнай магіі, другі — выхад у рэальнае жыццё. Мікіта з энтузіязмам узяўся за справу. Работа цэха завіравала,
Аліна з лёгкім сэрцам схапіла пад пахі Міхала не ведаю, Міхала Барысавіча і з'ехала з ім у Гомель па неадкладных афіцыйна-папяровых справах. Так, одну секундочку. Одну секундочку. Мне тут посылочку попросили тут это самое отправить. Я ж обещал. Треба ж отправить посылочку. Так, одну секундочку. Я малю уже все. Все. Я знов з вами. І з'ехала з ім у Гомель па неадкладных афіцыйна-папяровых справах. Мікіта ў чарговы раз праглядаў матэрыял, і яму зноў і зноў не падабалася. Удзельнікі гурта падаваліся соннымі, як донныя рыбіны. Ён засяроджана думаў, як дадаць у ролік жывую містыфікацыю, пакуль Аліна ў раз'ездах. Мікіта ведаў, што на апошнім этапе Аліна не перакрэсліць праект, уздыхне, зробіць выгляд, што задаволена, і выпіша ўсім бонусы. У глыбіні кішэні мікітавых джинсаў занепакоіўся тэлефон. Спярша дробненька задрыжаў, а потым зайграў вясёлую песеньку пра незямное шчасце. Аліна папрасіла Мікіту паставіць на свае званкі менавіта гэтую мелодыю, каб заўсёды, калі яна звоніць, Мікіта ведаў, што яго чакае шчасце. Аднак замест дзелавітага чырыкання сваёй сяброўкі Мікіта пачуў: «Вось што, даражэнькі, калі ваша палёная кантора не верне грошы, Аліну зможаш бачыць толькі на фотаздымку, на магільнай пліце. З фотаздымка на сваёй магільнай пліце. Побач будзеце ляжаць». «Якія грошы? Вы хто?» Мікіта ўтаропіўся ў выяву адзінарога на сцяне і падумаў, што няблага было б легчы і добра выспацца. «Неважна, хто мы. А вось вы будзеце светлым успамінам, калі не вернеце нам нашы 5 мільёнаў еўра. У вас ёсць суткі». Мікіта яшчэ раз паглядзеў на адзінарога, і яму здалося, што адзінарог падміргнуў левым вокам. «Наташа, зарабі каву!» – закрычаў Мікіта. «Наташа, ідзі каву рабі». З глыбінь цэнтраўскіх калідораў пачулася: «Сёння ўжо 7, Мікіта Олегович, можа хопіць, у вас ціск і плоскаступнёвасць. Наташа, з малаком і 2 лыжкі цукру». «Добра». Зашипеў электрычны чайнік. Пакуль шипеў чайнік, Мікіта набраў нумар Асі, галоўнай аператаркі творчага цэху. «Ася, ты часам не ведаеш, дзе цяпер Аліна?» «Не». Ася ўначы скончыла здымкі, цяпер спала, бачачы ў сне сцэны, якія здымала. Сярод прыгожых фантазійных краявідаў чамусьці раз-пораз незапланавана з'яўляўся Мікіта ў клятчастых штанах верхам на адзінарогу. «Пазвані нашай мастатцы, можа Аліна ёй выядае плешыну з-за новых дэкарацый». «Бедная Юля», – уздыхнуў Мікіта і адразу ж пазваніў мастатцы, каб паспець выратаваць яе шыкоўныя рудыя валасы. Смочым горла. «Хто шмат ведае, той кулі глытае». Не чуў такога выразу. «Не, я Аліну на шчасце 3 дні ўжо не бачыла», – адказала Юля. «Набяры нашай перакладчыцы, Янатцы. Яна дакладна будзе ведаць. Аліна з ёй заўчора пад белае віно дакументы перакладала перад паездкай». «На шчасце жанчын», – уздыхнуў Мікіта, але Янатцы пазваніў. «Так, заўчора Аліна увалілася з бутэлькай белага, спачатку актыўна вяла сярод мяне прапагандысцкую работу на прадмет «Давай да нас у цэнтр на пастаянку». Пасля перакладалі паперы, а пасля нам зрабілася весела, і Алінка паказвала фоткі з Кіева і нешта мармытала такое дружны, у дружным. І там яшчэ на фотках былі дзяўчаткі, хлопцы, ды ўсе такія прыгожыя, што не разбярэш, дзе дзяўчынка, а хто хлопчык. А што здарылася?» «Знікла». «Як? Куды?» «Яначка, каб ліп я ведаў, як і куды, я б яе знайшоў. У нас праблемы». «Якія?» «Не тэлефонныя». Не глядзеў Лапенка, пакуль не глядзеў. Менавіта гэты выпуск не глядзеў. «Зразумела, хутка буду. Трэба праверыць тое, што яна перакладала пад Шардане. Толькі каб не з-за мяне». За гадзіну Мікіта метадычна абзваніў усіх, хто мог ведаць, дзе знаходзіцца ягоная сяброўка. Усе шчасліва адхрышваліся ад магчымасці праводзіць ціхую кастрычніцкую раніцу ў кампаніі гучнай Аліны і адсылалі Мікіту з такім пытаннем, як мага далей. Сакратарка Наташа тройчы прыносіла каву,
кава аставала, Наташа забірала яе і выпівала, каб прадукт не прападаў. Нарэшце, калі Мікіта чацвёрты раз пракрычэў: «Наташа, дзе моя кава?», Наташа прынесла кубачак, нахілілася да Мікіты і раздражнёна прамовіла: «Позвоните Михаилу Борисовичу, той заўсёды ведае, дзе Аліна Мікалаевна, таму што Аліна Мікалаевна ягоныя грошы». Але нават Міхал сонным голасам адказаў, што ўсе паперы акуратна складзены ў ягоны кейс. Сама ж Аліна ад раніцы прыхапілася, выяўніша пракрычала нешта пра кагосьці дружнага і з'ехала з Гомеля. Жаночы голас пытаўся ў Міхала: «Хто гэта?» Міхал прашаптаў: «Па рабоце». Мікіта паклаў трубку і глынуў кавы. Усе адпачывалі, і толькі ён, Наташа і адзінарог мусілі працаваць за 20 чалавек і паралельна рыхтавацца да хуткай смерці з-за нейкіх грошай, якіх ніхто не бачыў. Усё гэта вельмі нагадвала жарт. Оу. Оу.